Прызямленне расійскага самалёта ў Менску магло скончыцца катастрофаю. Прадстаўнік Лукашэнкі анансаваў сустрэчу з Джонам Коулам. Дакумент для замежнікаў у Польшчы плануюць выдаваць на 2 гады. Галоўныя навіны ў аб'ектыве. З вамі Віталд Сіўчык. Вітаю спадарства і запрашаю. Самалёт аэрафлоту, які прыляцеў у нашу сталіцу, ішоў на пасадку без стабілізаванага заходу. Пра гэта распавёў пілот і авіяблогер Андрэй Літвінаў. Экіпаж не выканаў адной з базавых працэдураў бяспекі, што магло скончыцца авіякатастрофай. І гэта ўжо не першае падобнае здарэнне за апошні час. Эксперты кажуць пра сістэмныя праблемы, якія сталі вынікам санкцыяў. Ахвярамі неўзабаве могуць стаць беларусы. Як у паветры, так і на зямлі. Зміцер Смак. Падрабязней. Ігнараванне прыбораў і рэзкія манёўры каля самай зямлі. У менскім аэрапорце рызыкуюць жыццём пасажыраў. Замест таго, каб прыпыніць пасадку і пайсці на дадатковае кола, самалёты саджаюць з парушэннем міжнародных і беларускіх стандартаў бяспекі, заяўляе авіаэксперт. Да ўвагі ўсіх, хто лётае ў Менск аэрафлотам, пачасціліся выпадкі нестабілізаванага заходу на пасадку з наступнай пасадкай, што ёсць рызыкай і грубым парушэннем бяспекі палётаў. Паводле Літвінава, адна з галоўных прычынаў інцыдэнтаў – нізкая якасць падрыхтоўкі пілотаў. Пасля пачатку вайны шмат якія спецыялісты пакінулі расійскую грамадзянскую авіяцыю. Знайсці працу за мяжою для дасведчанага пілота няцяжка. Санкцыі моцна ўдарылі і па тэхнічным стане як расійскіх, так і беларускіх самалётаў. З 2022 года Боинг і Airbus забаранілі сервіс і доставу запчастак. У выніку кампаніі купляюць дэталі праз дарагі шэры імпарт і робяць так званую канібалізацыю, калі адзін самалёт разбіраюць на запчасткі дзеля іншых, што адбіваецца на бяспецы. За апошнія 6 месяцаў адбылася цэлая серыя аварыйных пасадак, калі загараліся рухавікі расійскіх боінгаў. У лістападзе мінулага года амерыканцы знялі санкцыі з беларускай авіякампаніі «Белавія». Але ці дапаможа гэта саюзнікам залатаць тэхнічныя дзіры? Лукашенко не будзе рызыкаваць зараз сваімі адносінамі з ЗША, каб дапамочь аэрафлоту ў першую чаргу. Тым больш, што чым ён можа дапамочь, калі ў Беларусі зараз каля 8 самолетов Боингов, а у России больше за 150. Тому любые такие сур'ёзныя поставки запчасток были бы заўважны. Ды сама Белавія не развязала тэхнічных праблемаў. 3 аэробусы кампаніі дагэтуль пад санкцыямі. Іх сярэдні ўзрост 24 гады. І гэта небяспечна нават пры якасным сервісе. Аптымальны ўзрост самалёта да 10 гадоў. Увесь флот Белавіі набліжаецца да 15. Для параўнання аэрафлот пераваліў за 10. 17-гадовы парк мае Ютэйр, што таксама лятае ў Беларусь. І гэта, напрыклад, удвая старэй за летакі турэцкіх авіяліній, якія, дарэчы, збіраюцца аднавіць рэйсы ў Менск. Самы вядомы лоўкостер у Еўропе на фоне беларусаў і расейцаў выглядае зусім юнаком. Пры тым, што Лукашенко неаднаразова абяцаў новыя супольныя з Расіяй самалёты. Импортозамещением нормально получается. И на своих самолетах будем летать. Договорились поработать над совместным выпуском самолетов для региональных перевозок. У выніку не самолет, а свей, што абяцалі рабіць у Барановічах не сухой суперджет, так і не замянілі замежных лайнераў. Сама магчымасць расейцаў разам з беларусамі ці асобна вырабляць сучасныя самалёты без удзелу захадных карпорацыяў, яна зараз нулевая. Менавіта потому гэта был правальны проект «Сухой суперджет», куды было выкінута больш за 10 мільярдаў долараў бюджэтных. Выявілася, што праз дрэнную якасць суперджет заганяе ў страты кампаніі, якія яго набываюць. Праект не выйшаў нават на 20% планаванай магутнасці. І замест новых самалётаў у Менску з парушэннямі тэхнікі бяспекі сядаюць старыя боінгі. Зміцер Смак, Белсат. Пастаянны прадстаўнік Беларусі ў ААН Валянцін Рыбакоў анансаваў сваю хуткую сустрэчу ў Нью-Йорку з Джонам Коулам. Ён таксама не выключыў хуткага прыезду спецпрадстаўніка Злучаных Штатаў у Менск. Рыбакоў паведаміў, што Менск атрымаў ад Вашынгтону некалькі прапановаў, з якімі азнаёміўся Лукашенка. Пра кантакты з амерыканскім бокам дыпламат распавёў акурат пасля сустрэчы з узурпатарам. Падчас спаткання Лукашенка заявіў, што дынаміка і перспектывы стасункаў у Беларусі з ЗША, цытата,
някепскія. Апошні раз Джон Коул быў у Менску сёлета ў сакавіку, пасля анансаваў прыезд у траўні, аднак візіту так і не адбылося. Амаль 2,5 мільёны рублёў за 4 гады ў распараджэнні журналістаў і расследавальнікаў з бюро медыя аказаліся справаздачы пра паступленне і расходаванне сродкаў аматарскай хакейнай каманды «Шчыт», за якую гуляе Дмітрый Лукашенко. Сумы, якімі аперуе аматарская каманда, даволі значныя. Грошы прыходзяць у клуб у якасці, цытата, «бязвыплатнай спонсарскай дапамогі». Аднак, хто тыя мецэнаты, якія жадаюць фінансаваць хоббі сярэдняга сына Лукашэнкі, застаецца невядомым. Это могут быть какие-то суммы, которые переведены из структур, подчиненных Дмитрию Лукашенко, ПСК, например, или каких-то предприятий, которые также подчинены Дмитрию Лукашенко или ПСК, например, БелАЗ. Да, то есть они переводятся как безвозмездная спонсорская помощь для того, чтобы избежать оплаты налогов на прибыль. Да, то есть все пожертвования и безвозмездная помощь, они не подлежат вот этому процентарному налогообложению. Второе, что может быть скрываться за, собственно, этими деньгами, это такие условно легализованные откаты от каких-то государственных предприятий, либо предприятий, которыми заведуют приближенные к семье бизнесмены. У Польшчы ўрад рыхтуе змены ў закон аб замежніках. Сярод іншага, паводле задумы, іншаземцам змогуць выдаваць праязны дакумент на 2 гады. Пра гэта стала вядома падчас сённяшняй сустрэчы прадстаўнікоў беларускай дэмакратычнай супольнасці з польскімі ўрадоўцамі. Падрабязней Валера Руселік. Польшча не змяняе сваёй ацэнкі сітуацыі ў Беларусі, а таксама свайго падыходу ў дачыненні да афіцыйнага Менску і да рэжыму Лукашэнкі. Між тым, нашыя заходнія суседзі запавядаюць змены ў сваёй міграцыйнай палітыцы, якія непасрэдна закрануць і нашых суграмадзянаў, якія знаходзяцца на тэрыторыі Польшчы. Гэта інфармацыя прагучала ў часе сённяшняй сустрэчы прадстаўнікоў беларускай дэмакратычнай супольнасці з намеснікам міністра ўнутраных справаў і адміністравання Польшчы Маціем Душчыкам і кіраўніком упраўлення ў справах замежнікаў Томашам Цытрыновічам. Ёсць разуменне аб тым, што рэпрэсіі ў Беларусі працягваюцца, але мяняецца падыход да міграцыйнай палітыкі. Зараз польскі бок хацеў бы, каб беларусы выкарыстоўвалі ўсе магчымыя інструменты, прававыя інструменты легалізацыі на тэрыторыі Польшчы. Пытанні разгляду просьбаў аб атрыманні міжнароднай абароны, як і раней, так і зараз будуць разглядацца індывідуальна. То бок кожны, хто будзе прасіць міжнароднай абароны, павінен падрыхтаваць доказы абгрунтаванасці гэткай просьбы. І беларускія дэмакратычныя сілы, у прыватнасці ўдзельнікі сённяшняй дэлегацыі, аб'яднаны пераходны кабінет, народнае антыкрызіснае ўпраўленне, Цэнтр беларускай салідарнасці і каардынацыйная рада гатовыя дапамагчы суграмадзянам. У нас ёсць магчымасць аплаціць польскага адваката тым беларускім палітвязням, якія не могуць зараз яго аплаціць, якія, напрыклад, атрымалі неабгрунтаваную адмову ў міжнароднай абароне, ці там нейкае парушэнне сваіх правоў, бываюць там адмовы ў пенсіях, ці яшчэ нейкія, там, не ведаю, у ЗУСе, яшчэ нешта. Часам польскія ўжанднікі на месцах, яны не ведаюць цалкам беларускай сітуацыі. У гэтым выпадку вы можете звяртацца да нас, а мы забяспечым вам праўную абарону з дапамогай польскіх адвакатаў. Белсат расказваў пра выпадак, калі нашая суайчынніца, якая ўдзельнічала ў паслявыбарчых пратэстах, атрымала ў Польшчы адмову ў міжнароднай абароне. Упраўленне ў справах замежнікаў абгрунтавала сваё рашэнне тым, што сярод іншага ў Беларусі змяншаецца маштаб рэпрэсіяў. Гэтая сітуацыя таксама закраналася ў часе сённяшняй сустрэчы. За гэты год ведомства па замежнікаў дало 83 адмовы ў прадстаўленні міжнароднай абароны, тады як за папярэдні год 112 адмоў за ўвесь год, а за 2024 год 153 адмовы. Удзельнікі сустрэчы дамовіліся пра рэгулярнае спраўджванне сітуацыі з палітычнымі рэпрэсіямі ў нашай краіне. Таксама польскі бок запэўніў, што не бачыць падставаў для адбірання ў нашых суайчыннікаў міжнароднай абароны. Бадай, акрамя выпадкаў, калі ўладальнікі гэткага статусу працягваюць ездзіць на радзіму. Валер Руселік, Белсат.
Заява беларускага МЗС пра нібыта падрыхтоўку на тэрыторыі Польшчы тэракту можа быць часткай гібриднай атакі. Пра гэта сведчыць нетыповы характар распаўсюду такой інфармацыі. Гэткае меркаванне, адказваючы на пытанне нашага тэлеканалу, выказаў міністр замежных справаў Польшчы Радослаў Сікорскі. Вядома ж, любую інфармацыю пра тэрарыстычную небяспеку мы ўспрымаем абсалютна сур'ёзна. Мы цель расійскай гібриднай вайны, а беларускія спецслужбы ўжо не раз былі выкарыстаныя расейцамі як выканаўцы іхных планаў. Нармальная працэдура абмену такой інфармацыяй, такімі перасцярогамі, звычайна адбываецца паміж паліцыяй, паміж адмысловымі службамі. Але ў гэтым выпадку інфармацыя чамусьці цягам гадзіны апынулася на старонцы беларускага МЗС. Гэта даволі нетыповая сітуацыя, якую мы працягваем вывучаць. У Вашынгтоне скончылася сустрэча прэзідэнтаў ЗША і Ўкраіны. Гадзіннае спатканне было закрытым для прэсы. Як паведаміў тэлеграм-канал Владзіміра Зяленскага, сярод іншага бакі абмеркавалі ліцэнзіі для Ўкраіны на вытворчасць перахопнікаў для патрыятаў. А таксама гаварылі пра перспектывы дыпламатычнай супрацы паміж Кіевам і Вашынгтонам. Перад сустрэчай выдання Wall Street Journal адзначала змены ў стаўленні Трампа да Зяленскага і Ўкраіны ў апошнія месяцы. Амерыканскага прэзідэнта ўразілі поспехі ўкраінскага войска ва ўдарах у глыб краіны-агрэсаркі і тое, як ЗСУ супрацьстаяць паветраным ударам тых самых дронаў «Шахед», з якімі амерыканскае войска цяпер мае справу ў Іране. Пасля перамоваў з Трампам у праграме Зяленскага і ўкраінскай дэлегацыі спаткання з амерыканскімі сенатарамі, тыя сёння якраз узгаднілі так званы пакет Грэема Блументала. Законапраект, які дазволіць Трампу ўвесці 500% мыты на ўсе расійскія тавары і 100% на тавары краінаў, якія працягваюць набываць расійскія энергарэсурсы. Да падзеяў у Беларусі. Страшная аварыя ў Салігорскім раёне на трасе Менск-Мікашевічы. У лабавым сутыкненні аўтамабіля з эвакуатарам загінулі 2 чалавекі. Яшчэ адна дзяўчына ў больніцы. Паводле папярэдняй інфармацыі, кіроўца Мерседеса падчас абгону выехаў на сустрэчную паласу і сутыкнуўся з аўтаэвакуатарам. У выніку ўдару сам кіроўца легкавіка і ягоная пасажырка загінулі на месцы. Яшчэ адну дзяўчыну з цяжкімі траўмамі шпіталізавалі. Кіроўца эвакуатара не пацярпеў. Следчы камітэт распачаў крымінальную справу. Толькі за мінулы тыдзень ахвярамі ДТЗ сталіся 12 чалавек. Асноўная колькасць прыйшлася на выходныя. ДАІ узмацняе кантроль на дарогах. Асаблівую ўвагу будуць надаваць кіроўцам маршрутных таксі і матацыклаў. Негативно сказываются на дорожной ситуации установившаяся жаркая погода с перепадами атмосферного давления и осадками. Только за пятницу и выходные дни в стране произошло 29 дорожных происшествий, в которых погибло 10 человек и еще 46 получили травмы различной степени тяжести. Большасць вышэйшых навучальных установ у Беларусі скончыла прыём абітурыентаў на бюджэтныя месцы. На першы курс залічылі 32 тысячы чалавек. Больш за 5300 абітурыентаў трапілі ў ВНУ па-за конкурсам. Гэта медалісты і пераможцы рэспубліканскіх і міжнародных алімпіядаў ды конкурсаў. Найвышэйшыя прахадныя балы сёлета былі на спецыяльнасцях, звязаных з IT-галіною, міжнароднымі дачыненнямі і правам. Гэтак на спецыяльнасць міжнародная канфлікталогія ў БДУ трэба было набраць 395 балаў з 400 магчымых. А вось у галоўны медычны універсітэт краіны, БДМУ, прахадны бал сёлета абваліўся. У параўнанні з мінулымі гадамі будучыя медыкі маглі мець вынікі на некалькі дзесяткаў балаў ніжэйшыя. Да 29 ліпеня працягваецца прыём абітурыентаў у акадэмію МУСа Магілёўскі інстытут гэтага ж ведамства. Там на некаторыя спецыяльнасці праходзяць асобы з вынікамі каля 150 балаў з 400. Але гэта не ратуе ад недабору. Гэтак у Магілёве на спецыяльнасць прававое забеспячэнне аператыўна-вышуковай дзейнасці планавалі набраць 20 дзяўчат, але не атрымалі заявы ад ніводнай абітурыенткі. Уступная кампанія ў беларускія ВНУ працягваецца. Да 1 жніўня установы прымаюць ахвочых вучыцца на платнай аснове. У Беларусі на продаж чарговы раз выставілі старадаўні маёнтак бохвіцаў. Месца з багатай гісторыяй, дзе паводле легенды бываў Напалеон Банапарт. Сядзіба з паркам і гаспадарчымі пабудовамі ў Падарожску на Гарадзеншчыне ўжо 4-й раз цягам года шукае гаспадара. Але ўжо амаль бясплатна. Ірына Дарафейчук.
Амаль у 1000 разоў танней, чым у лютым. Маёнтак 18 стагоддзя ў Падароску Ваўкавыскага раёну на пляцоўцы беларускай універсальнай таварнай біржы «Маёмасць» ацанілі ўсяго ў 450 рублёў. Але выстаўленую на продаж сядзібу незаконна забралі ў папярэдняга ўласніка, падкрэслівае адмыслоўца. Пасля, у тым ліку 2020 года, 2022 года, у новых эканамічных абставінах, калі былі ўведзены санкцыі, гэтыя ўласнікі не змаглі парадзіць з гэтымі праблемамі, якія ўлада стварыла сваімі дзеяннямі. І зараз яны спрабуюць распрадаваць аб'екты нерухомасці ў рукі, у тым ліку расейцаў, якія масава скупаюць нашу спадчыну на Беларусі. 13 гадоў таму бізнесовец Павел Падкарытаў набыў маёнтак і пачаў яго аднаўляць. Але напрыканцы 2022 года за нібыта зрыў тэрмінаў рэканструкцыі на кіраўніцтва маёнтку Падароск завялі крымінальную справу, а будынкі адабралі. Сёння сядзіба мае статус гістарычна-культурнай каштоўнасці Рэспублікі Беларусь і адносіцца да другой катэгорыі, то бок мае агульнанацыянальнае значэнне. Чыноўнікі дэкларуюць. Очень важно на объектах, которые имеют высокие категории, чтобы была сохранность этих объектов, чтобы не нарушалась целостность и не терялся вот этот исторический культурный смысл, который был заложен, в общем-то, нашими предками. Паводле умоваў продажу у новага гаспадара будзе ўсяго 3 гады на тое, каб пачаць выкарыстоўваць аб'ект. Гэтага замала на выкананні неабходных працэдураў для ўзгаднення праекту, мяркуе Юрый Міляшкевіч. Па-другое, што сапраўды фінансавы ўнёсак быў ужо зроблены ў гэты праект, і гэтыя сродкі, яны незаконна былі забраны ў папярэдняга ўласніка. Таму гэты падароскі праект трэба разглядаць як рызыкоўны з розных пазіцый, у тым ліку з пункту гледжання незаконнасці адабрання ва ўласніка яго нерухомасці. Што ж да захаванасці помніку гістарычна-культурнай спадчыны, які пры сабе чыла дзяржава, у сярэдзіне ліпеня ў Фэйсбуку з'явіліся фотаздымкі цяперашняга стану сядзібы. Паводле аўтараў допісу, некаторыя мясцовыя жыхары п'юць там алкаголь, трапляючы ўнутр праз разбітыя дзверы. Ірына Дарафейчук, Белсат. Дажджы, месцамі навальніцы і парывісты вецер. Надвор'е не спрыяе ўборачнай кампаніі ды прыводзіць да разбурэнняў. Ратавальнікі сёння дапамагалі ў ліквідацыі наступстваў стыхіі на Гарадзеншчыне і Віцебшчыне. Інфраструктуру трэба будзе рамантаваць альбо спісваць, спаслаўшыся на надвор'е. Пра ўсё гэта ў матэрыяле Юлія Церпук. 25 разоў ратавальнікі Гарадзенскай вобласці сёння аказвалі дапамогу ў распілоўванні і вывазе дрэваў у 5 раёнах вобласці. Учорашнія навальніцы праносіліся з ветрам да 20 метраў на секунду. У 319 населеных пунктах Гарадзеншчыны і Віцебшчыны праз непагадзь былі праблемы з электрычнасцю. Найбольш пацярпелы Воранаўскі раён. Подразделения привлекались в 21 населенный пункт. Убрано более 100 деревьев в этих населенных пунктах. Также повреждено более 140 домовладений. К счастью, пострадавших людей нет. Пашкоджаныя таксама дахі 45 прыватных гаспадарчых будынкаў і 21 у аграрным сектары. Мясцовыя чыноўнікі адразу поехали до людей. Конечно, пострадал очень сильно частный жилищный фонд. Сегодня мы в том числе вчера и сегодня объезжали, проводили работу с населением, объясняли порядок их действий. И понятно, никто не будет обделен вниманием со стороны власти, со стороны соответствующих служб. У апошнія 2 гады дзяржава больш уважліва ставіцца да насельніцтва пакрыўджанага стыхіяй. Навучыў досвед ліпеня 2024 года, калі ў падобнай сітуацыі людзі сутыкнуліся з бяздзейнасцю вертыкалі, але абудзіліся на хвалі крытыкі. Калі незадаволенасць накопліваецца, вось нават на незадаволенасць у адносінах да мясцовых чыноўнікаў, паступова яна можа трансфармавацца ў незадаволенасць увогуле кіраўніцтвам рэжыму. Пытанне, ці канвертуюцца публічныя заявы ў годную дапамогу насельніцтву. Пасля разгрому грамадзянскай супольнасці няма фондаў, якія хутчэй, чым бюракраты, маглі арганізаваць матэрыяльную падтрымку. Я мяркую, што калі тут грамадзянам варта, жыхарам вось гэтых раёнаў, не чакаць проста, вось калі чыноўніцкае вока на іх паглядзіць, а самым фіксаваць гэтыя пашкоджанні і, безумоўна, звяртацца, абавязкова звяртацца пісьмова ў свае выканкамы. У больш складанай сітуацыі сельскагаспадарчай арганізацыі у выніку абрушэння канструкцыяў можна яшчэ і застацца вінаватымі, што не ўмацавалі ці своечасова не забяспечылі. Ініцыятыва «Белпол» атрымала з Беларусі ўнутраны дакумент аб выкананні даручэнняў камісій надзвычайных сітуацыяў у першыя 2 месяцы года. Зафіксавалі 22 факты абрынання інфраструктуры
інфраструктуры. Спрабавалі спісаць на цяжар снегу. Цяпер будуць спісваць на навальніцы. Любое какое-то отклонение от нормальности сразу же приводит к достаточно сложным последствиям. И это, в общем-то, показывает, что деньги, которые выделяются, их на самом деле не хватает. Эти деньги тратятся достаточно неэффективно. Белпол робіць выснову, што замест сістэмнага вырашэння праблемаў бяспекі рэжым шукае вінаватых і прапануе масава прыцягваць людзей да адміністрацыйнай адказнасці. Юлія Цяльпук, Белсат. Рашэнне відавочнае – пакараць экстрэмісцкае неба за снег і дождж, бо не дастасоўваецца да планаў і сродкаў чыноўнікаў. Вольнае публіцыстычнае адступленне, бо аб'ектыў скончыў сваю працу і перадае эстафету студыі «Белсат», якую падрыхтаваў Віталь Бабін. Вітаю, сёння госцем нашай студыі стане вядомы беларускі кінарэжысёр Андрэй Кудзіненка, які быў вымушаны пакінуць радзіму праз рэпрэсіі і пагрозу крымінальнага пераследу. Шчыра запрашаем да нас з Вітаўтам у эфір. Заставайцеся з «Белсатам», стаўце ўпадабанні, каментуйце, а мы пачынаем нашу студыю. Працуем для вас у жывым эфіры. Віталь Бабін і Вітаў Ціўчык. І сёння, як заўжды, падрыхтавалі для вас ананімнае онлайн-апытанне на нашым YouTube-канале «Белсат Ньюс». Гэтае пытанне прымеркаванае да нашай першай размовы. Распытваем у вас, навошта рэжым пераследуе дзеячаў культуры. Варыянты адказаў: баіцца свабоды, ненавідзіць культуру, бо неадукаваны, альбо чацвёрты варыянт – знішчае беларускае. Калі ласка, галасуйце. Цікава, што вы думаеце на гэты конт. Што, праўда, на жаль, можна выбраць толькі адзін варыянт адказу, але тым не менш. Ну і ласна, беларускі рэжысёр Андрэй Кудзіненка, аўтар вядомых мастацкіх дакументальных стужак, быў вымушаны тэрмінова пакінуць Беларусь. Паводле ягоных калегаў, пасля шматгадзінных ператрусаў супрацоўнікі КДБ і МАПу абвінавацілі кінематаграфіста ў экстрэмізме і пагражалі крымінальную справу. Цяпер рэжысёр знаходзіцца ў бяспецы за межамі краіны і ў хуткім часе з'явіцца ў нашым эфіры. Пра пераслед Андрэя Кудзіненкі паведаміў ягоны сябар, рэжысёр Януш Гаўрылюк. Паводле яго ў кватэры кінематаграфіста і ў прыватнай кінашколе «Кінакалайдар» ператрусы працягваліся каля 15 гадзінаў. У іх удзельнічалі супрацоўнікі КДБ і АМАПу. Падчас ператрусаў у Кудзіненкі забралі пашпарт і тэлефон, а ягоныя акаунты ў сацыяльных сетках і месенджерах, як сцвярджаецца, апынуліся пад кантролем сілавікоў. Са словаў Гаўрылюка, рэжысёру заявілі, што яму пагражае ад 8 да 12 гадоў пазбаўлення волі. Пасля гэтага ён быў вымушаны пакінуць Беларусь. Андрэй Кудзіненка – вядомы беларускі рэжысёр і сузаснавальнік фестывалю «Бульба-муві». Супрацоўнічаў і з дзяржаўным «Беларусь-фільмам». Вядомасці яму прынесла стужка «Акупацыя містэрыі» з нестандартным поглядам на часы Другой сусветнай вайны, а таксама першы беларускі містычны трылер «Масакра». Кінарэжысёр з намі на відэасувязі. Спадар Андрэю, добрый вечар. Вітаем вас на «Белсаце». Добрый вечер. Наколькі мы ведаем, вельмі рана прыйшлі да вас з ператрусам. Распавядзіце, як гэта адбывалася? Моцна грукалі ў дзверы і крычалі: «Открывайце, міліцыя», так? Ну, адбылося вельмі рана, таму што я толькі ў панядзелак зарэгістраваў сябе як уладальнік сваёй кінашколы, дзе я быў педагогам дагэтуль. И праз дзень ко мне ранком пришли уже, что я финансую экстремистскую деятельность, и что у меня знойдут какие-то там экстремистские материалы, может быть, зброя, что-то еще. И это было рано утром, я спал еще. Было 8 человек з ОМОНа, 2 следчых КДБ. И это для меня, ну, ничего не знайшли у меня у хаце. Потом повезли меня в кайданках в офис киношколы, «Кінакалайдар» моей, где я кажу, что чему хутка, потому что это был там, ну, 3-й день працы мой як директор. И вот, что я мог зрабіць за гэтыя 3 дні, гэта вельмі цікава. И так само в офисе так само ничего не знайшлі яны, але сказали, что эту лавочку мы прикроем.
там запрашалі маіх суседзей там якія там былі панятымі, ім казалі, што тут такое тварыцца. Но я казаў, што гэта ўсё неправда, гэта кінашкола, дзе мы асабліва толькі займаліся там прафесійным выхаваннем і адукацыяй. І гэта ўсё было по договорам, по белому, як кажуць, і таму мы знаем там, і я добра там ведаю там правила гульні. І тое фінансаванне замежжа, которое меня шукалі, конечно, его не было і не знайшлі его. Спадар Андрэй, а вось чыста фармальна яны ўвогуле неду называлі нейкі артыкул, з якога, як бы так бы мовіць, перапугу ўвогуле вось 8 чалавек гэтых амапаўцаў, двое следчаў да вас уварваліся, скулі вас у кайданкі. Там тыя артыкулы, якія там былі, яны не звязаны. Я потом штосьці там пытаўся гугліць, гэта такія артыкулы больш не 209-208 артыкулы былі. Яны не звязаны з экстрэмісцкай дзейнасцю. Да, махлярство якое-то там. Якое магло быць махлярства ў мяне, які трэці дзень толькі працаваў, какой трэці, другі? Гэта было таксама вельмі смешна. Але гэта ж была не першая кінашкола. Там іх зачыняюць апошнім часам адну там за другой. І таму што многія казалі, што таксама трэба чакаць. Спадар Андрэй, распавядзіце, чаму зачыняюць гэтыя кінашколы, з чым гэта звязана? Ці зноўку проста такія нейкія падазрэнні, што могуць здымаць нейкае крамольнае кіно, ці па нейкім іншым прычынам? Ну, все, кто меня ведает, там и казал, там, кто связаны там и с офіційнай уладай, яны казали, вось, вы добра там працуеце, тихо, спокойно, ніяк себе там не проявляете там активно контактуючи там, и никаких там замежных у нас грантов там нема. Там мы живем только на договора, там, и что там платят люди, там невеликие гроши, платим податки и так далее, да. І тому що ми ведаємо, ну, які зараз обставини там в Україні в опошні часи, да. Ну, шукали гэта, шукали там щось там називали різні організації, там Раду культури, там давали вам гроші, там ще хтось, там ніяких документів нету і этого не було. Ну, откуда такі інформація, ну, гэта, па-першае, што чаму прыходзіць, так гэта ж вядома, потому што гэта ніяк не звязана з дзяржаўнымі установамі. Дзяржаўныя установы самі грошы нікому не выдаюць, акрамя сабе. І ў якім стане знаходзіцца на наше там кіно, гэта ўсе ведаюць, аб гэтым говорит прэзідэнт Лукашенко кожнаму новому міністру. І ў якім стане знаходзіцца наша таксама акадэмія, дзе ўжо не могуць людзі працаваць, таму што гэтых спіскі там, іх там 5-6 гэтых спісаў. І з кінастудій звальняць людзей, уже нікому нельга там працаваць. І некаму працаваць у навучальных установах. Людзі і пытаюцца штосьці там знаходзіць у альтэрнатыўных гэтых вот прасторах там. Спадар Андрэй, таксама паводле вас у ператрусах удзельнічалі двое супрацоўнікаў КДБ, старэйшы лейтенанты Лапацін і Белаванаў. У мяне пытанне, ці гэта канкрэтна вось гэтыя асобы лічылі, што ЮНЕСКО гэта ледзьве не экстрэмісцкая арганізацыя, бо ваша школа нібыта, ну, была такая ідэя, прынамсі, так, каб здабыць грошы з гэтай міжнароднай структуры? Ну так, была спроба там. Другі там Мілонаўка, кажусь. Там гэта людзі, яны не вельмі дакладна ведаюць, чым займаюцца. Там у галіне культуры ніякіх адносін не маюць ні да мастацтва, ні для, я так думаю, для будучыні дзяржавы. Таму што навадзіць такую паніку сярод тых людзей, якія ведаюць там умовы існавання і працуюць там у гэтай галіне там уже больш за 30 гадоў. Там і падрыхтоўкі ніякай не было, і то, што яны нічога не знайшлі, гэта і вядома было. Ну, і называлі яны выпадкова якія-то там персонныя. І потым не было ніякай стратэгіі ў них, там гэта такі нахрап быў, штосьці там запугаць, там,
Але установа была адразу там зачыняць, ну, напрыклад, што мы там нікому доброго нічога не нясем там і так далей, што вось казалі, вы што там незалежныя, ад каго незалежныя? Во-во-во, Там, вось як гэта іх і кажу, спужала, так? Таму што, напрыклад, рэжысёр Андрэй Куціла яшчэ ў 2022 годзе прызнаваўся, што ўжо ў той час было, у апошні, можа быць, там год 21, можна было нейкае незалежнае кіно здымаць. Вось гэтыя 5 гадоў, пасля, нават 6 пасля 20-го года, як вы былі у Беларусі, знаходзіліся там, спадар Андрэю, што можна было, на ваш погляд, тады здымаць і чаго, ну, сапраўды можна было нарвацца на нейкія сур'ёзныя непрыемнасці з боку ўладаў? Ну, глядзіце, мы ж, па-першае, што кінашкола займалась, яна больш прафесійнымі рэчамі, такімі як там драматургія, там акторскае мастацтва і там рэжысура. А тэмы, якія бралі, ну, у меня ёсць такі праект «Хронатоп», які там ужо там 15 гадоў існуе, і ён займаецца такой міфалогіяй сучаснай. І што мець на ўвазе незалежна, ну, гэта так. Потому что ёсць розныя тэмы, не абавязкова яны будуць там палітычныя, феміністычныя, там они могуць быць міфалагічныя там і так далей. Але калі гэта ўсё ўпісваецца ў такой канкрэтны такі экстрэмісцкі напрамак, гэта просто і незразумела, і шкодна, вельмі шкодна, потому что мы там працавалі з такі атмасфера апошнія там 3 гады, 3-5 гадоў, вядома, якая была. І людзям страшно было там кантактаваць друг з другом. А калі ўжо як такая арт-тэрапія была, што сталі сустракацца, глядзець кіно, вучыцца чамусь. То бок у людзей нават страх быў сабрацца, каб разам паглядзець кіно, так разумею. Ну так, ну і вось, і калі ну, у кожнага ёсць такое, што час ідзе, штосьці должно змяніцца. Былі ж іншыя часы, што там праходзіць ітарацыя, і штосьці там лягчае ў адносінах там да ўсіх. Ну так, як было з вашым фільмам, які забаранілі, і потым толькі ў 2010 годзе афіцыйна дазволілі, далі ліцэнзіённае пасведчанне так у пракат, і вы вымушаны былі таксама за мяжой доўгі час знаходзіцца. Ну так, конечно. Я потым і працаваў там, ну, там больш за 15 гадоў там не ў стране, таму што не давалі ў дзяржустановах працаваць. Спадар Андрэй, мы сёння таксама пыталіся у гледачоў нашай YouTube-трансляцыі, навошта рэжым пераследуе дзеячаў культуры. Было 4 варыянты адказаў і перамог. Бо рэжым знішчае беларускае. 64%, 19% тых, хто ўзяў у пытанне, мяркуе, што рэжым баіцца свабоды. Бо рэжым неадукаваны, 12% ненавідзець культуру, 5%. Гэта як галоўную прычыну падалі нашыя гледачы, 5% нашых гледачоў. На вашу думку, увогуле, вось той пераслед, які зараз ёсць, і тое, што навязваецца такі страх народу, страх таксама людзям творчым, бо вядома, што творчасць патрабуе вось гэтай нейкай такой, ну, вольнасці, так? Мастак патрабуе нейкай вольнасці. Як яна ўплывае увогуле на таленты ў Беларусі? Ці не ёсць так, што людзі просто закопваюць свае таленты, бо баяцца іх раскрыць, ведаючы, што за гэта можа прыйсці пакаранне? Ну, гэта таксама улады страляюць сябе ў ногу, таму што яны не могуць размаўляць. І ўзровень гэтых людзей, хто з там размаўляў, ставіў гэтае пытанне, гэта ўжо заметна, і што там яны больш шкоды прыносяць там краіне і будучыні, таму што культура гэта самае галоўнае, што ёсць у нас. А тое, што ў якім стане знаходіцца той жа кінематограф там, ну, і тое, што мы не берем ніякіх там грошай там у дзяржавы, самі працуем на сваіх працоўных месцах і там даём вам падаткі, на якія вы мяне прэсуеце там. Ну, як гэта можна адносіцца к гэтаму, да?
Заходзячы з вашага ранейшага вопыту і сённяшніх беларускіх дакументалістаў, якія таксама вымушана былі пакінуць радзіму, ці можна за мяжой ствараць сапраўды незалежнае кіно пра Беларусь і з удзелам, напрыклад, у тым ліку беларусаў? Як вы гэта бачыце у перспектывы бліжэйшых гадоў? Ну, глядзіце, тут таксама гэта вельмі такое пытанне, чаму я і зноў вярнуўся ў Беларусь. Потому что быць таким адарваным ад сваёй краіны, ад свайго культурнага кода, да, і гэта табе выталківае ў іншыя там у камерцыйныя моманты, у палітызаваныя моманты і так далей, да. І ты таксама не можаш вырвацца з гэтага кола. Ты ўжо такі стэрэатыпны мастак. А мастак все ж таки ён змяняецца заўсёды. І таму для мяне было, я кажу, што для мяне як для мастака, там для артиста, так, вельмі галоўна не зрабіць там адзінку, там фільм, так, а зрабіць такі праект, такі пасіянарны, такое, я адчуваю такую місію сваю, так, у таким зрабіць такую некую культурную творчую прастору. Там і назывался гэта кінакалайдер, там, дзе людзі разганяюць сабе там да творчых хуткасцей, да, і робяць фільмы, як мой проект «Хронотоп», без усякого там грошей, калектыўным метадам у кароткія тэрміны, так. Таму То, что ты робишь там 3 гады, там кожны дзень, там кожную хвіліну, укладываешь все свое жыццё, там и кожную свою там и грошы, и силы, и веды, и тут гэта все разбураюць там не вельмі адукаваныя людзі там за 12 гадзін, ну просто... Гэта жахліва, гэта сапраўды гучыць вельмі жахліва, але ведаем, што мастакі заўсёды знаходзяць нейкія сілы для творчасці нават у самых складаных сітуацыях. У тым ліку вы, і вам дзякуй вялікі, зычым, канечне ж, поспехаў. Спадарства Андрэй Кудзіненка, кінарэжысёр, быў госцем нашай студыі на відэасувязі. Дзякуй вялікі. Еўразвяз павінен адыгрываць значна больш актыўную ролю ў пошуку дыпламатычнага вырашэння расійска-украінскай вайны і не аддаваць стырно ў гэтым пытанні выключна ЗША. Такую думку ў інтэрв'ю Белсату выказаў прафесар Антверпенскага універсітэту Том Сауэр. Прафесар таксама лічыць, што Беларусь фактычна страціла магчымасць самастойна вырашаць пытанне аб размяшчэнні расійскай ядравай зброі на ўласнай тэрыторыі. Пра гэта не толькі ў інтэрв'ю нашага карэспандэнта Алеся Ціліча. Спадару Сауэр, перад тым, как я приехал до вас, вы написали мне ў электронным лісце, што вы адзін з нямногіх даследчыкаў, якія адкрыта выступаюць за дыпламатычнае урэгуляванне вайны Расіі супраць Украіны. Ці маглі б вы падрабязней растлумачыць сваю пазіцыю? Няўжо вы сапраўды верыце, што сёння з Пуціным або з ягонай камарыльяй яшчэ магчыма пра нешта дамовіцца? Я лічу, што гэтую вайну, якая ўжо доўжыцца больш за 3 гады, трэба як мага хутчэй спыніць. Перш за ўсё з гуманітарных прычынаў, але таксама і з эканамічных. З гуманітарнага гледзяшча ўжо больш за 2 мільёна вайскоўцаў з абодвух бакоў былі параненыя альбо загінулі. Магчыма, каля 400 тысяч расійскіх вайскоўцаў, каля 200 тысяч украінскіх, а таксама сотні тысяч параненых. Кожны дзень, кожны месяц людзі гінуць, усё больш людзей атрымліваюць раненні. Таму, на маю думку, з гледзяшча правоў чалавека гэта павінна спыніцца. З іншага боку, эканоміка Украіны ў вельмі цяжкім стане. Эканоміка Расіі таксама пагаршаецца, інфляцыя расце, і Расія таксама не зможа бясконца вытрымліваць такую нагрузку. Тое ж самае адбываецца і ў Еўропе. Мы бачым наступствы ў энергетычнай сферы. Раней мы куплялі расійскі газ адносна танна, цяпер вымушаныя купляць даражэйшы амерыканскі сланцавы газ. Таму ў Еўропе, у тым ліку ў Нямецчыне, закрываецца шмат прадпрыемстваў. Людзей звальняюць, губляюцца працоўныя месцы. Гэта адбываецца не толькі з-за гэтай вайны, але і праз канкурэнцыю з Кітаем. Аднак вайна таксама адыгрывае ў гэтым ролю. Я думаю, што існуе вельмі шмат прычынаў, як мага хутчэй пакласці канец гэтай вайне. Ці магчыма гэта? Я думаю, што так. Мне здаецца, што насельніцтва і ва ўкраіне, і ў Расіі ўсё больш стамляецца ад вайны. Зеленскі таксама не становіцца больш папулярным з-за сваіх унутраных праблемаў. Тое ж самае можна сказаць і пра Пуціна. Праз украінскія ўдары, якія дасягаюць нават Масквы, вайна
становіцца ўсё бліжэйшай і для расейцаў. Populairder aan het worden met al zijn binnenlandse problemen. Poetin ook niet, omwille van de beschietingen door Oekraïne tot... Я думаю, што і сярод расійскай эліты, і сярод звычайных грамадзянаў усё мацнейшае жаданне пакласці канец гэтай вайне. Для гэтага неабходная спроба міжнароднага пасярэдніцтва. Патрэбныя дыпламатыя і перамовы, каб спыніць вайну і прыйсці да мірнага пагаднення. Перамовы павінны весціся з тымі, хто сёння сапраўды прымае рашэнні. З аднаго боку Зеленскі, кіраўнік Украіны, з другога Путін. Да Путіна можна мець шмат прэтэнзіяў. Я таксама не ягоны прыхільнік, але менавіта ён сёння прэзідэнт Расіі. Вядома, мы аддалі перавагу маці Тэрэзе, але на чале Расіі стаіць Путін, і таму перамовы давядзецца весці менавіта з ім. Найперш паміж ім і Зеленскім. Калі гэта занадта складана, неабходны трэці бок, пасярэднік. Сёння такую ролю выконваюць Злучаныя Штаты. Гэта цалкам лагічна, але, на маю думку, адміністрацыя Трампа недастаткова засяроджаная на гэтым. Фактычна два пасярэднікі, Уіткаф і Келак, павінны займацца амаль усімі крызісамі ў свеце, ад Блізкага ўсходу да вайны Расіі супраць Украіны. Відавочна, што гэта не можа працаваць эфектыўна. Таму я лічу, што ўжо даўно настаў час, каб да гэтых перамоваў актыўна далучыўся і Еўразвяз. Ik denk dat het hoog tijd is dat ook Europa mee betrokken wordt in die onderhandelingen. Гісторыя ведае нямала войнаў, якія завяршыліся перамовамі. Возьмем, да прыкладу, вайну ў В'етнаме, баснійскую вайну або вайну паміж Егіптам і Ізраілем, мір паміж якімі быў дасягнуты пасля падпісання Кэмп-Дэвідскіх пагадненняў у 1978 годзе. Але, да прыкладу, падчас Другой сусветнай вайны, калі давялося мець справу з такім вар'яцкім дыктатарам, як Адольф Гітлер, ідэя перамоваў аказалася кепскай. І гэтая самая спусташальная вайна ў сусветнай гісторыі скончылася толькі пасля поўнага ваеннага разгрому нацысцкай Нямецчыны. На вашу думку, які з гэтых гістарычных сцэнараў бліжэйшы да сённяшняй вайны Расіі супраць Украіны? Ik denk het eerste scenario waarbij er dus onderhandeld wordt. Я думаю, што першы сцэнар, пры якім адбываюцца перамовы і можа быць дасягнутае мірнае пагадненне. Я не думаю, што нехта з бакоў можа атрымаць ваенную перамогу на полі бою. Насамрэч, яшчэ з канца 2022 года на фронте склаўся тупік, застой, і ніводзін з бакоў не дасягае істотнага прагрэсу. Доўгі час Расія займала тэрыторыю вельмі павольна, квадратны кіламетр за квадратным кіламетрам. Але цяпер гэта таксама адбываецца значна цяжэй. Таму, на мою думку, цяпер якраз ідэальны момант для пачатку перамоваў. Ideale situatie om onderhandelingen op te starten. Geen van de beide partijen maken vooruitgang. Ніводзін з бакоў не дасягае поспехаў, і я сапраўды думаю, што ёсць шанец прыйсці да пагаднення. Іншы сцэнар значна горшы. Тады адзін з бакоў мусіць прайграць. Які менавіта? Калі гэта будзе Украіна, гэта дрэнна для Украіны. Калі гэта будзе Расія, гэта дрэнна для Расіі. Мы, магчыма, і хацелі б, каб Расія прайграла, але тады трэба таксама задумацца пра наступствы. Расія можа проста распасціся. Я думаю, што гэта яшчэ больш небяспечны сцэнар. Каля 6 тысяч ядравых боегаловак могуць аказацца раскіданымі невядома дзе. Гэта зусім не спрыяе парадку і стабільнасці ў свеце. Да ўлады можа прыйсці нехта яшчэ горшы за Пуціна, яшчэ больш нацыяналістычна настроены. Паўтаруся, я не падтрымліваю Пуціна, але мы не павінны думаць толькі пра больш аптымістычныя альтэрнатывы. Мы павінны бачыць усю карціну цалкам. І таму я лічу, што найлепшым развязаннем будзе перамоўнае урегулявання паміж Україною і Росією. Kleurige alternatieven. We moeten het gehele plaatje bekijken en dan denk ik dat de beste oplossing is een onderhandelde oplossing tussen Oekraïne en Rusland. У свой час савецкі і расійскі генерал, адзін з кандыдатаў на пасаду прэзідэнта Расіі Александр Лебедь, які загінуў у 2002 годзе пры да канца нявысветленых абставінах, сказаў наступнае, цытую: «Вайна – гэта спачатку тупік, потым катастрофа. Любыя войны, нават калі гэта 100гадовыя войны, заканчваюцца адным – перамовамі і мірам. І таму ці варта нагрувашчваць гару нябожчыкаў, множыць удоваў, сіротаў, калек, пускаць прахам паветры працу дзесяткаў папярэдніх пакаленняў, каб потым усё роўна сесці і дамовіцца. Можа, гэтую нецывілізаваную частку ўвогуле выключыць? Ці згодныя вы з гэтай думкай, так ці не і чаму?»
Ja, natuurlijk ben ik het in theorie eens met Lebed. Так, тэарэтычна я, вядома, згодны з Лебедзем, але гэта вельмі рацыянальная логіка. На жаль, людзі не заўсёды дзейнічаюць рацыянальна. Я выкладаў гісторыю міжнароднай палітыкі. Гэта фактычна суцэльны ланцуг памылковых рашэнняў палітычных лідараў. Рашэнне Пуціна таксама было памылковым разлікам. Ён лічыў, што яго сустрэнуць ва ўкраіне з распасцёртымі абдымкамі. Гэтага не адбылося. Ён думаў, што пераможа значна хутчэй. Гэта таксама аказалася памылкай. Таму можна сказаць, што гэта было нерацыянальнае рашэнне. Але падобныя канфлікты будуць узнікаць і надалей, і тады паўстае пытанне, як міжнародная супольнасць павінна на іх рэагаваць. На мой погляд, ёсць два шляхі. Першы — дзейнічаць так, як гэта адбывалася заўсёды, зыходзячы з балансу сілы. Гэта азначае пастаянную барацьбу паміж вялікімі і малымі, мацнейшымі і слабейшымі дзяржавамі. Dat betekent een machtsspel tussen landen, grote, kleine, machtige, minder machtige landen. Такі падыход непазбежна вядзе да дысбалансу, памылковых разлікаў, няправільнага ўспрымання сітуацыі і, ўрэшце, да вайны. Гісторыя поўная такіх прыкладаў. Калі мы выберам гэты сцэнар, то, на маю думку, прыйдзем да новай вайны. Ёсць і іншы, лепшы шлях — супраца. Мы называем гэта сістэмай калектыўнай бяспекі. Гэта супраца не толькі ў эканоміцы, але і ў пытаннях бяспекі, войны и миру. У гісторыі ёсць станоўчыя прыклады таго, што такая мадэль працавала. І я думаю, што ў выпадку вайны Расіі супраць Украіны менавіта сістэма калектыўнай бяспекі была б найлепшым рашэннем як для Украіны і Расіі, так і для еўразвязу і ўсяго свету. Architectuur het beste zou zijn, zowel voor Oekraïne als voor Rusland. En voor Europa en de wereld. Расія размясціла тактычную ядравую зброю на тэрыторыі Беларусі. Наколькі, на ваш погляд, гэта становіць рэальную пагрозу еўрапейскай бяспецы? Гэта сур'ёзная змена вайсковага балансу ў Еўропе ці перадусім інструмент палітычнага ціску і ядравага шантажу з боку найперш Пуціна, але таксама і Лукашэнкі? Die tactische Russische kernwapens in Wit-Rusland. Гэта расійская тактычная ядравая зброя ў Беларусі рэальная пагроза. Гэтак жа, як і ўся астатняя ядравая зброя. І тая, што ў Расіі, і тая, што размешчаная на Захадзе, у Злучаных Штатах, Францыі, Вялікай Брытаніі. Уся гэтая ядравая зброя стварае рэальную пагрозу. Большасць людзей ужо пра яе забыліся. Яны пра яе не думаюць або вераць, што яна ніколі не будзе выкарыстаная. Я думаю, што гэта вельмі небяспечны спосаб мыслення. Гэта ядравая зброя, гэта сістэмы ўзбраення, якія сапраўды могуць быць выкарыстаныя. Іх ужо выкарыстоўвалі ў 1945 годзе ў Хірасіме і Нагасакі. Я толькі што вярнуўся адтуль, таму гэта цалкам рэальная небяспека. З іншага боку, я думаю, што Пуцін зрабіў гэта перадусім з палітычных прычынаў. Гэта таксама спроба стварыць пэўны баланс, бо амерыканская ядравая зброя размешчаная не толькі ў Злучаных Штатах, але і тут, у Бельгіі, а таксама ў іншых краінах Еўропы. Да нядаўняга часу ў Расіі нічога падобнага не было, таму цяпер Пуцін стварыў гэты баланс. І, магчыма, ёсць адзін пазітыўны момант. Пасля вайны гэта, магчыма, палегчыць перамовы аб вывадзе абедзвюх сістэмаў тактычнай ядравай зброі, як з заходняй Еўропы, так і з Беларусі. Калі гэта рабіць асіметрычна, гэта значна цяжэй. Цяпер гэта можна зрабіць сіметрычна. Так што гэта, магчыма, адзіны пазітыўны момант ва ўсёй гэтай гісторыі. Спадарства в нашай студыі ўжо з'явіўся Віталь Цыганкоў, які прадставіць спадарству рубрыку «Высновы». Вітаем, Віталь. І перадаем слова. Прывітанне, дзякуй. Сёння пагаворым пра карупцыю. Як так атрымалася, што праз 32 гады, як да ўлады прыйшоў самаабвешчаны змагар з карупцыяй, яе зрабілася толькі больш? Чаму міжнародны рэйтынг карупцыйнасці Беларусі за апошнія гады радыкальна пагоршыўся? А пакуль напішыце ў каментарах, ці сустракаліся вы ў жыцці з беларускай карупцыяй і што гэта былі за сітуацыі. Днямі беларускія сілавікі затрымалі 44 службовыя асобы з прадпрыемстваў розных галінаў: аграпрамысловага і паліўна-энергетычнага комплексаў, ЖКГ, будаўніцтва, транспарту, адукацыі да іншых. Паводле прэс-службы Міністэрства ўнутраных спраў, яны гадамі атрымлівалі хабары ад удзельнікаў тэндараў у абмен на гарантаванае прасоўванне іхніх камерцыйных інтарэсаў. Службовыя асобы забяспечылі выбар патрэбных арганізацый у якасці дастаўнікоў, спрыялі прыёмцы тавараў і кантралявалі своечасовую аплату за даставы.
Натуральна, узнікае заканамернае пытанне. Як такое магчыма в краіне, якой ужо, паўтаруся, 32 гады кіруе чалавек, які менавіта на тэме барацьбы з карупцыяй прыйшоў да ўлады? Нагадаем, калі хто, можа, запомніў, забыўся, што Лукашенко праславіўся на всю Беларусь у снежні 93-го году адразу пасля свайго так званага антыкарупцыйнага дакладу, які фактычна быў стартам ягонай прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Давайте зараз глянем одно нечаканае відэо з 94-го году, дзе ўжо абраны прэзідэнтам Лукашенко дае інтэрв'ю расійскаму тэлебачанню на фоне тады яшчэ дзяржаўнага чырвона-белага сцяга. Вы помните вот предвыборную кампанию в Республике Беларусь и как ее подавала пресса, прежде всего российская пресса. Ну вот, Лукашенко на коне коррупции проскакал президентское кресло и так далее. Так вот, Лукашенко, простите меня, пожалуйста, за нескромность, в свое время взбаламутил белорусское общество для того, чтобы противостоять подобным проискам. Так і выйшла так, што змаганне з карупцыяй Лукашенко зрабіў перпетум мобіле, вечным рухавіком сваёй палітыкі. Традыцыйна некалькі разоў на год звяртаючыся да гэтай тэмы, выкрываючы чарговыя ашаламляльныя факты. То пасадзяць памочніка кіраўніка дзяржавы і былога міністра сельскай гаспадаркі Ігора Брыло, то справа медыкаў па ўсёй краіне, то выкрываюць адкаты пасярэднікам ва ўсёй прамысловасці, то сам Лукашенко днямі прызнае, што міліцыянты крышуюць бандытаў, як у ліхія 90-е. І тут так і хочацца спытаць, а хто гэта ўсё зрабіў? Што за іншапланетнікі кіравалі все гэтыя гады дзяржавою? Як так атрымалася, што праз 32 гады змагання з карупцыяй яе зрабілася толькі больш? Где деньги? Александр, верни народу эти деньги. Нагадаю, гэта знакамітае відэо, дзе кандыдат прэзідэнты Александр Казулін пытаецца ў іншага кандыдата Александра Лукашэнкі, дзе грошы ў 2006 годзе. Тое, што карупцыя ў Беларусі пабольшала, гэта не публіцыстычная заява. Гэта факт, пра які сведчаць міжнародныя арганізацыі. Калі взяць найбольш аўтарытэтны міжнародны рэйтынг, індекс усведамлення карупцыі арганізацыі Transparency International, то Беларусь у 25 годзе заняла 114 месца са 180 краінаў. Параўнаем з суседзямі. Польшча 53, Літва 32, Латвія 38, Украіна 105, ну і Расія на 154. Хоць хто сярод суседзяў горш за Беларусь, як заўсёды. І, дарэчы, што вельмі паказальна, у 17-19 годах, у перыяд адноснай палітычнай і эканамічнай лібералізацыі, Беларусь займала істотна лепшыя пазіцыі, знаходзілася там каля 60-70 месца. Аднак пасля падзеяў 20-го году рэйтынг нашай краіны паступова зніжаўся. І гэта звязана не толькі з уласнай карупцыяй, а з агульным пагаршэннем стану дзяржаўных інстытутаў, незалежнасці судоў, свабоды СМІ, празрыстасці ўлады, фактараў, якія улічваюцца пры гэтых рэйтынгах. Міжнародныя арганізацыі азначаюць структурныя праблемы, якія ствараюць карупцыю, недэмакратычнасць і закрытасць дзяржаўных рашэнняў, адсутнасць грамадскага кантролю, залежнасць судовай сістэмы і высокая доля дзяржаўнага сектару в эканоміцы. Менавіта гэтыя фактары ўплываюць на нізкае месца Беларусі ў сусветным рэйтынгу карупцыі. Улады Беларусі часта падкрэсліваюць, што ў краіне няма такой маштабнай побытавай карупцыі, як у некаторых іншых постсавецкіх дзяржаваў. Слухайце, гэта праўда, бо мы самі, беларусы, зусім не карупцыйны народ. Мы сваёй большасці любім парадак ва ўсім, паважаем законную бухгалтэрыю, пераважна не ўцякаем ад падаткаў і даўно ўжо амаль не даем хабару супрацоўнікам ДАІ. Карупцыйны ў нас не народ, а сістэма ўлады. Тут і ёсць стратэгічны адказ на гэтае пытанне, чаму квітнее карупцыя. Дзяржаўныя структуры, чыноўнікі ў Беларусі маюць занадта шмат паўнамоцтваў. Калі дзяржава фінансава падтрымлівае прадпрыемствы, то той, хто гэтыя грошы размяркоўвае, будзе мець і спакусу, і магчымасць для карупцыі. Калі чыноўнік вызначае, каму выдаць дзяржаўную замову, каго прызначыць дырэктарам, каму даць льготны крэдыт, каму прадаць дзяржаўную маёмасць, і ён мае пры гэтым даволі сціплы заробак у параўнанні з сваімі сябрамі-бізнесоўцамі, то, вядома, узнікае вялікая спакуса выкарыстоўваць гэтыя паўнамоцтвы для сваёй кішэні.
Пры гэтым чыноўнікі, асабліва рэгіянальныя, напэўна, адчуваюць сябе гаспадарамі жыцця, феадаламі в раёне. Яны такімі і ёсць, але да пары да часу, пакуль самы галоўны феадал не пашле іх, ну як недавно, войска. Вот те взяточники, несуны, пьяницы, разгильдяи, лентяи, они по определенному алгоритму будут поступать в распоряжение министра обороны. Успомнили, что все это вам нагадывает? Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать? А? Прыблізна так сённяшнія кіраўнікі кажуць пра беларускі народ. І сутнасць тым, што все гэтыя грамадзяне не несуць ніякай адказнасці перад народам, выбарнікамі. У Беларусі нікога не выбіраюць. Адказнасць існуе толькі перад іхнім начальствам. Толькі ад яго залежыць лёс і перспектывы любога вінціка ў вертыкалі ўлады. Для доўгатэрміновага зніжэння карупцыі найбольшае значэнне маюць не толькі жорсткія пакаранні, але найперш дэмакратычныя інстытуты, незалежныя суды, свабодная прэса, адкрытыя дзяржаўныя закупкі, палітычная канкурэнцыя, празрыстасць дзяржаўнага кіравання. Так што выснова, сённяшняя выснова, гучыць даволі банальна, але ад гэтага яна не становіцца, можа быць, менш пераканаўчаю. Выснова цыганкова такая: пакуль існуе аўтарытарная ўлада, вертыкаль, непразрыстасць, вялікая роля дзяржавы ў эканоміцы, вся гэта нібыта барацьба з карупцыяй нагадвае бітву з міфалагічнай гідраю. Замест адной галавы вырастаюць дзве новыя. А вы пішыце ў каментарах, наколькі вы часта сустракаліся з карупцыяй, што вы думаеце пра гэтую тэму, а таксама прапаноўвайце мне, магчыма, новыя, больш цікавыя вам сюжэты і думкі для нашай праграмы і для эфіра праграмы «Цыганкоў высновы». Дзякуем Віталю і пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ Медыя. У Воршы мясцовыя жыхары ўсё часцей скардзяцца на пустазелле. Пасля таго, як дзяржаўная газета, Аршанская газета, апублікавала сюжэт пра зарослы двор на вуліцы Станцыйнай, высветлілася падобных месцаў у горадзе дзясяткі. Аршанцы склалі цэлую мапу тэрыторыяў, дзе траву не косяць месяцамі. Пачалося ўсё са скаргі жыхаркі вуліцы Станцыйнай. Паводле яе словаў, участак перад дамамі не абкошваюць ужо другі год, спасылаючыся на тое, што тэрыторыя нібыта не адносіцца да жэў. Журналісты дзяржаўнага выдання пацвердзілі, пустазелле тут ужо дасягнула значнай вышыні, выглядае занядбана. А пасля публікацыі пасыпаліся каментары. Жыхары пачалі называць усё новыя адрасы, дзе, маўляў, траву або не косяць увогуле, або робяць гэта толькі ўздоўж дарог для карцінкі. Адныя тлумачаць праблему недахопам работнікаў і нізкімі заробкамі ў камунальнай сферы. Іншыя ўпэўненыя, што гэта ўжо сістэмнае пытанне, якое патрабуе не тлумачэнняў, а канкрэтных дзеянняў. Суб'ектыўна, можа, гэта не так і блага, асабліва, калі цябе ніхто не будзе газонакасілкай а 6 раніцы. Спадарства. У Пінску чарговая камунальная аварыя выклікала новую хвалю абурэння. У выніку прарыву на цепласетках без гарачай вады на цэлы дзень засталіся дзясяткі вуліцаў. Але больш за саму аварыю гараджанаў раздражняе тое, што падобныя сітуацыі, маўляў, паўтараюцца з года ў год. Пра аварыйнае адключэнне паведамілі пінскія цеплавыя сеткі. Камунальнікі заявілі, што вымушаныя тэрмінова ліквідаваць пашкоджанне і абяцалі як мага хутчэй аднавіць падачу гарачай вады. Аднак у сацыяльных сетках жыхары пішуць, што ўжо стаміліся ад пастаянных прарываў і рамонтаў на адных і тых жа участках. Шмат хто задаецца пытаннем, чаму праблема не разглядаецца капітальна, а абмяжоўваецца чарговым латаннем. Сітуацыю складняюць і даўнія скаргі на якасць халоднай вады. Пінчукі ўжо некалькі месяцаў паведамляюць пра іржавую ваду, непрыемны пах і налёт на сантэхніцы. А ў Смалявічах новая дарожная разметка каля чыгуначнага пераезду нечакана зрабілася тэмою гарачых спрэчак, куда і сцвярджаюць, змены павінны разгрузіць скрыжаванне і паменшыць заторы. А вось шмат якія кіроўцы ўпэўненыя, сапраўдная праблема гораду зусім не ў разметцы, а ў адсутнасці пуцепроваду праз чыгунку. Новую схему руху нанеслі на ўчастку ад чыгуначнага пераезду да скрыжавання з вуліцай Ленінскай. Для аўтамабіляў, якія паварочваюць налева,
арганізавалі асобную кішэнь, каб яна больш не перашкаджалі транспарту, які едзе наўпрост. Аднак у сацыяльных сетках замест пахвалы разгарнулася дыскусія. Пішуць, што без будаўніцтва пуцеправоду заторы ўсё адно нікуды не знікнуць. Іншыя сумняваюцца, што новую схемою будзе зручна карыстацца грамадскаму транспарту. Ёсць і тыя, хто падтрымлівае новаўвядзенне, адзначаючы, што рух сапраўды зрабіўся больш упарадкаваным. Спадарства, і на сёння ставім кропку ў эфіры студыі Белсат. Дзякую ўсім за ўвагу. Лайкі, каментары, за ўдзел у галасаванні. Для вас сёння працавалі Віталь Бабін. Вітаў Ціўчык. Зычым добрага вечара спадарству і да наступных сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.